Паплечнік Вітаўта, удзельнік шматлікіх рэлігійных заварушак, удалы дыпламат, моцная натура 1400-х, праваслаўны дзеяч мітрапаліт Грыгорый Цамблак. Цамблак або Цамвлах, Цемівлах ці Семівлах на пачатку меў прыгожае свецкае імя Гаўрыіл. Нарадзіўся ён прыкладна ў 1364 годзе ў Балгарыі, памёр на мяжы 1419-20 гадоў у Кіеве, аднак справу ўсяго жыцця звязаў з вялікім княствам літоўскім. Гаўрыіл Цамблак паходзіў з абалгаранага валашскага роду баяр, атрымаў царкоўную адукацыю ў Тырнаўскім манастыры Святой Троіцы. Нейкі час ён правёў у Канстанцінопалі, дзе перапісваў і перакладаў на царкоўна-славянскую мову біяграфіі святых. У выніку турэцкай агрэсіі на Балканах Гаўрыіл канчаткова з'язджае ў Візантыю. Прыкладна ў 1400-м ён прымае манаства і ўступае ў манастыр пад імем Грыгорыя. Наступныя гады ён займаецца тым, што прапаведуе ў Візантыі, узначальвае манастыр у Сербіі і служыць у Малдавіі. Круты паварот у лёсе Цамблака адбываецца ў час візіта ў Вялікае княства Літоўскае. Ён паехаў да дзядзькі мітрапаліта ўсяе Русі Кіпрыяна Цамблака ў госці, але пакуль ехаў, той памёр. Малады манах затрымаўся ў ВКЛ і пазнаёміўся з вялікім князем, тым самым Вітаўтам. Як адбылося іх знаёмства і пра што яны дамовіліся, дакладна невядома, аднак надалей малады манах грае ў дзяржаўных справах княства не апошнюю ролю. На той час ужо была заключаная Крэўская унія, Вітаўт памірыўся з Ягайлам і праз нейкую пару год мусіла вырашыцца пытанне з надакучлівым тэўтонскім ордэнам, але праблемы з царкоўным і дзяржаўным суверэнітэтам ВКЛ заставаліся. Сітуацыю ускладняла унія з Польшай і закранелае з часоў Альгерда супрацьстаянне з Масквой. Вітаўт меў жаданне простае, на базе кіеўскай стварыць самастойную мітраполію, незалежную ад Масквы. Раней ён зрабіў стаўку на грэцкага святара Фоція, аднак няўдала, з Кіева той пераехаў у Маскву, дзе пачаў актыўна падтрымліваць Васіля I. І гэта ў той час, калі так патрэбны быў уласны мітрапаліт. Тады Вітаўт пераключыўся на шматабяцальную постаць Цамблака. У лістападзе 1415 года ў Навагрудку быў скліканы царкоўны сабор. На ім прысутнічалі ўсе праваслаўныя іерархі княства Літоўскага і Польшчы. Яны пасвяцілі Грыгорыя Цамблака ў мітрапаліты кіеўскія, а Фоція фармальна адхілілі за невыкананне прафесійных абавязкаў. У адказ Канстанцінопаль наклаў анафему на Цамблака і разам з візантыйскім імператарам звярнуўся да Вітаўта, каб той прызнаваў выключна Фоція. Маскоўскаму княству такое развіццё падзей таксама не падабалася, але ні вялікі князь, ні новаспечаны мітрапаліт не здаваліся. Вясной 1416 года, калі Кіеў быў абложаны татарамі Едыгея, Цамблак перанёс кафедру ў Вільню у Багародзіцкую царкву, а рэзідэнцыяй зрабіў Наваградак. Два мітрапаліты, Фоцій і Грыгорый, узаемна выкрывалі і пракліналі адзін аднаго. Канфесійнае начальства так і не прызнала легітымнасць Цамблака, а Вітаўт усё адно накіраваў свайго мітрапаліта на славуты Канстанцкі сабор. У 1418 годзе Цамблак урачыста ўехаў у Канстанцінопаль на чале дэлегацыі з 300 прадстаўнікоў ВКЛ, Новгарада, Малдавіі і Вялікай Арды. Там ён меў аўдыенцыю папы рымскага Марціна V і выступіў з двума прамовамі, у якіх засведчыў жаданне уніі праваслаўнай і каталіцкай цэркваў. Прамову Грыгорыя Цамблака сустрэлі неадназначна. Унію не заключылі, а сам Канстанцкі сабор распусцілі праз пагрозу чумы. Апошнія звесткі пра Грыгорыя Цамблака датуюцца маем 1418 года, калі ён спыніўся ў Кракаве па дарозе на Наваградак. Пазнейшыя звесткі кажуць ужо пра памерлага Грыгорыя Цамблака. Пасля смерці мітрапаліта стасункі ВКЛ і Польшчы абвастрыліся. Пытанне самастойнай кіеўскай мітраполіі страціла выстрыню, і Вітаўт прызнаў царкоўную ўладу Фоція над праваслаўнымі епархіямі ВКЛ. Некаторыя даследчыкі лічаць, што насамрэч Грыгорый Цамблак не памёр, але праз пагрозы і ганенні епіскапаў, якія не хацелі раздзелу кіеўскай мітраполіі, пакінуў ВКЛ і выехаў у Малдавію, дзе пражыў у манастыры ажно да 1450 года. Грыгорый Цамблак пакінуў па сабе літаратурную спадчыну. Яго творы на царкоўна-славянскай мове адносяць да літаратур балгарскай, сербскай, малдаўскай, румынскай, старажытнарускай, старабеларускай і стараўкраінскай. Ён лічыцца аўтарам больш чым 50 твораў, з якіх сёння вядомыя 26, у тым ліку 10 з іх напісаныя ў літоўскі перыяд. Пераважна гэта ўрачыстыя словы, казанні на розныя святы і асобныя падзеі рэлігійнага жыцця, надмагільнае слова мітрапаліту Кіпрыяну, пахавальнае слова Еўфімію Тырнаўскаму, як трымаюць веру немцы і іншае.
Цамблак прымаў удзел у складанні акруговай граматы і апраўдальнага паслання заходнерускіх епіскапаў, таксама займаўся перапісваннем богаслужэбных кніг. Творы Грыгорыя Цамблака былі папулярныя і ў Маскве. Ужо ў 15 стагоддзі яго казанні былі ўнесеныя ў зборнікі царкоўных павучанняў, нароўні з казаннямі Златавуста і іншых святых айцоў, праўда, ананімна. Пазней казанні Цамблака ўносіліся ў зборнікі вельмі часта, але пад рознымі імёнамі. Урэшце мітрапаліт Макарый унёс ягоныя творы ў сваю чэццю Мінію і вялікую частку іх сабраў пад загалоўкам «Кніга Грыгорыя Самблака». Як прапаведнік, Цамблак пераймаў візантыйскія ўзоры. Часам ён даводзіў да такой напышлівасці, што рабіўся незразумелым. След Цамблака ў нашай гісторыі неадназначны, але памяць пра яго ў Беларусі засталася ці не выключна пазітыўнай. Яго творы перапісвалі і праваслаўныя, і грэка-каталіцкія манахі, пачынаючы з 15 і да 19 стагоддзя. У Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі захоўваюцца рукапісы 16-17 стагоддзяў, якія змяшчаюць творы Цамблака.